Вітаю, сябры! Мы вырашылі зрабіць вам такой выгляд, як бастыён, альбо бастэя, альбо бастыён выглядаюць звонку. І так, мы бачым мур. Ну і тут такая ідзе дорожка. Хочу вам показать, что мы знаходзіліся вось там, да, наверсе, вось, там вот дзвер, і мы там вам здымалі на фоне вось гэтага музею, будем так казаць. А вось там мы бачым, уже полукруг пачынаецца. Гэта і ёсць та тэраса, на якой мы знаходзіліся, дзе ёсць 12 пушак. І уздоўж гэтага бастыёна можна прайсці, пагуляць. І што же мы будзем бачыць? Ну, напрыклад, вось гэта левая курціна. Вось такі выступ правильно называется курціна. І гэта яна левая. Тут ёсць дзве курціны в гэтым бастыёне, правая і левая. Ну вось яна. І мы там, сейчас Сонейка зайду. Ось, мы там вам показывали вид на Тры крыжы, на Ужупіс, на Паўпію. Ось адтуль мы таксама вам ось показывали гэты выгляд горада. Итак, вось мы спускаемся з гэтай курціны, там терраса, і бачым тут вот знешні выгляд. І вось гэта і ёсць там казематы. Мы былі знутры в папярэднім відэа. І там пушкі менавіта стаялі, мы здымалі. А вось там вверху эти амбразуры. І вот там унутры ідзе той калідор, які 110 метраў. Мы з вами там прайшлі па яму, вось, назіралі там вось такие, тоже, как их сказать, вот эти, где пушки изнутри, и вось такі бастыён, вот у маім разуменні вось это і ёсць бастыён, такой вот, калі кирпичная такая кладка, дарэчы, она называется какая-то готическая, что ли, кладка. І мы ідзем уздоўж гэтага закруглёнага калідору, які мы с вами прайшлі знутры улева і потым направа. Там, дзе ўжо мы глядзелі і мульцік у пакоі, і мы там назіралі яшчэ какой-то семінар-рум, да? Ось я так выглядае, таму што я хацела вам паказаць, як гэта звонку, а не толькі изнутри. Тут, конечно, любят гулять люди. Прыемна тут пройстись, такая дорожка добрая. Ну, в общем, калі идти это вот внутри казематы полукругом, то там и есть эти 12 пушек. Прабачце, 11 ось пушек унізе, у казематах, и 12 там на версе. И вось эта пушка. Я казала, я не заўважала, что она торчит. А вось, глядзіце, гармата эта, крыху бачная. Самокатики стоят сучасныя. І вось мы бачым чарговы выступ. Ой, як пушачка тут добра бачная, глядзіце. Вось я яе не заўважала ніколі. А там мы вам показывалі, як яна. І гэта ўжо правая курціна. Ось такі выступ, это правая курціна. Мы ў гэтай курціне усталі там вот, там 10. А, на фоне вот гэтай пушкі мы менавіта і сфотаграфаваліся, дзе вы можете бачыць нашу обложку, што Віленская Бастея, или Бастея я ее назвала, узятая. Ну, а там музей. Тут такія прыступкі. Мы па ім крыху паднімемся. І я вам зараз пакажу. Вось там колоколы тады звенелі. І вось гэты мур пачынаецца, да? Гарадскі мур, вялікая сцяна такая. Тут была брама. І гэты мур, вот это вот и есть готичная цугловая кладка з мурованымі каменнямі. Зараз я яшчэ крыху, ну вот крыху з вышыні паднялася на прыступкі і пакажу вам, як выглядае. Вон людзі гуляюць час ад часу. Сёння ў цэнтры шмат людзей. Ну, вось так выглядае Бастея. І туды заварачваю. Вот это мы бачым правую курціну, там музей і вось там тэраса. Вось якраз на тэрасе людзі падышлі у курціне да гэтага баку, каб вам паказаць. Ну, у цэлым так прыемна глядзецца. Гэта ўсё было адноўлена, я паўтаруся. І тут была свалка гарадская, тут было всё грязно. А где-то прыблізна 50-60 гадоў таму, как сказала нам пані Тереса у папярэднім відэа, здесь всё было адноўлена і прыведзена вельмі добры выгляд. І так, зараз вы маеце ўжо цалкам, ну, как бы, выяву Віленскай Бастэі. Вялікі дзякуй за прагляд другой частцы. З вамі была спадарыня Марыяна. Да новых сустрэч!